У папярэдняй серыі У кавярні казалі, што разбіўся англійскі самалёт, а пілот яшчэ недзе хаваецца. Ага. Вы англічанин? Ну, я пілот. Схаваем тут. І паклапоцімся. Сачыце за тым, што робіце. Навакол зграі ваўкоў. І тое, што вы дзеці не выратуе. Пайшоў дамоў. Не сумуй, Гастон. Ён паправіўся і змог вярнуцца дзякуючы нам. Доўгія вакацыі. Да тваёй зоркі. летам 42-го акупацыя мацнела. Нямецкая армія помсціла за дзеянні французскага супраціву. Мы таксама хацелі аказваць супраціў, але па-свойму. Як дзеці. Эрнест. Дзядуля, колькі часу? Рана. Хадзем, ты мне патрэбны. Не разбудзі сястру. Вось, дапамажы мне. Ладно, дастаткова выкапалі. А зараз... Га? Радыё? Фрыцаўскую тэлефонную лінію зноў сапсавалі. Будзьце ўпэўнены, яны захочуць адпомсціць і абавязкова адбяруць радыё. Трымай з тога боку. Так. Вернемся па яго пазней, калі яны супакояцца. Гатова. Калі яго тут знойдуць, то я кабачок. Паслухай, мне нельга казаць, але я чуў, што твой бацька уцёк са шталага. Што? Адкуль ты ведаеш? Проста ведаю. Тады дзе ён? Дзе? А вось гэта мне невядома. Нікому не кажы, асабліва сястры. Калет, ну хутчэй! Пачакай, я абуваюся. Валя! Шнель! Каб яго халера! Трэці раз за тыдзень! Траса! Той, хто гэта робіць, сапраўдны фашыст! Сапраўдны фашыст! Што такое? Гэта смешна? Не, спадар. Тады валіце хутчэй. Спадарства! Вось ён! Пакіньце гэта на мяне! Чаго такі журботны? Што здарылася? Фрыцы ўсю ноч дапытвалі тату праз тэлефонны сабатаж. Яны нам атлічаць, што перапёлачнік гэта ён. Твой тата перапёлачнік? Ну і жарт. Гыркалі па-фрыцаўску ўсю ноч, я вока не звёў. Сказалі, наступным разам прымусяць прызнацца. Потым, невядома адкуль узяўся фон Крыгер і сказаў, што ў нас няма ніякіх байцоў супраціву. Гэй! Гэй, сябры! Вы чулі навіну? П'ер атрымаў ліст. Яго забяруць. Я мусіў гэта расказаць. Яго пашлюць на замену вязням. На замену? Працаваць у Германіі. Я ніколі не стану фрыцавым рабом. Спакайней ты. Час ёсць, гэта для паўналетніх, не для нас. Ну, цяпер ужо, здаецца, горш няма куды. Што гэта? Ты шэрыф Гранжвіля? Га? Што гэта, Разалі? Гэта габрэйская зорка. Ад сёння мы мусім яе насіць. Хадзем, Разалі. Дзеці ў клас.
Собраліся і ходім. Спадар Ерпан, певно, ведає. Треба спитати його. Настаўнік, Так, Калет. чаму Розалі мусіць насіць зорку? Урад Вішы і Германія лічаць, што габрэі не могуць мець тыя самыя правы, што астатнія. І цяпер яны будуць насіць зоркі, каб іх пазнавалі. А тыя, хто адмовіцца, атрымаюць вялікія праблемы. Але у нашым класе гэта нічога не зменіць. Хай толькі хто кране Розалі, у рыла атрымае. Падтрымліваю. Ага, так! Калі ласка, супакойцеся. Ладно, хто ведае, дзе Фернан? О, поверить не могу. Спытай дядулю. У іх стралялі. Грукалі гранаты, а яны ўзарвалі фрыцам танк, ды ўцяклі. А потым укралі самалёт. Мой тата і яго людзі прафесійныя ўцекачы. Самалёт? Яны, напэўна, паляцелі ў Англію. Не ведаю. Можа, нават у Амерыку. Пашанцавала твайму тату. І мне так. Урэшце мы таксама закладнікі паскудных фрыцаў. Ты не збірайся ў школу, Фернан? Эрпан пытаў. Перадайце, што пляваў я на школу. Чаму ты так кажаш? Табе падабалася школа? Так, але больш я туды не нагой. Не збіраюся насіць жоўтую зорку. Ну, чаго ты так? Яна для габрэяў. Ты зусім дурны? Ён кажа, што ён габрэй. Ты габрэй? Неймаверна. Я і на контразале Фельбаум даць веры не магу. Ну і што? А калі б яна з'явы была? Ды нічога. Мне ўсё адно, габрэй ці не. Я проста кажу. Але табе давядзецца насіць гэтую ідыёцкую зорку, бо будуць непрыемнасці. Так Эрпан казаў. Цяпер разумееш, чаму я не пайду ў школу, мой маленькі сябра? Дзядзька з Калермона казаў, вышыская паліцыя арыштоўвае габрэяў і здае іх фрыцам. Але я іх не баюся. Мяне не схопяць. Проста арыштоўваюць? Без прычыны? Як несправядліва! Я не буду сядзець і чакаць фрыцаў, а вазьму ды ўцяку. Ну так, лепш быць далей адсюль. А паляцелі ў Лондан. Там мой бацька. Ха, з чаго ты ўзяў, што ён у Англіі? Хіба яго не трымаюць у шталагу? Не, слухай, яны з сябрамі там усё разнеслі і ўцяклі. У іх стралялі з усіх бакоў, а яны ўкралі самалёт. Сапраўды, цудоўная ідэя. У Лондане аб'яднаемся з вольнымі французамі і будзем біцца, як і львы. Згодны трэба. Звар'яцелі? Як вы туды трапіце? Разбяромся. Трэба рабіць усё, як мае быць. Лозунгаў не выстарчыць. Вы да суседняй фермы не дойдзеце, бо згубіцеся. Адзін, два, тры, чатыры. Так, чым дапамагчы? Мы б хацелі цукерак. Стоп, сяброўцу ў такую гадзіну нельга. Гэта забаронена. А калі яна здыме зорку? О, не! Мне нельга абслугоўваць габрэяў. Бачылі, што на дзвярах? Толькі з 3 до 4. І што, што яна габрэйка? Такі закон, паненка. Таму хай твая сяброўка ідзе. Мне не трэба праблем, хадзем. Ну і добра. Тата! Што? Ты хоць не пачынай, калі ласка. Мы можам адплыць ноччу на лодцы. Га? Чаму ты сказала мы? Я ўмею ёю кіраваць і разумею ў навігацыі. Я ўжо хадзіла на лодцы разам з татам, таму я плыву. Таксама хачу ў Лондан. Не толькі вы. Дык што, плывём? Хто са мной? Разлічвай на мяне. І на мяне. Эрнест, ты падумаў пра Калет? Яна ўжо дарослая. Сама за сабой прыгледзіць. Я плыву. Га? Ну, разумееце, я не магу адплыць. Не дакарай сябе. Можаш сабраць нам у дарогу ежы ці іншае. Можа, вам спатрэбіцца мой англійскі слоўнік? Ну што за лухта? Думаеш, Вільгельм Заваёўнік пайшоў на Англію слоўнікамі, абвесіўшыся? Раскажу дзядулю.
Дядуля гэтаму тысе пакажа, што той потым і носу не высуне. Таму што... А? Мне трэба дамоў. Бывай, Калет. Што гэта? Адказваць? Калет! Вы схаваць радыё, не? І запомніць, калі вы дапамагаць тэрарысту-цікачу Роберу Бануру, то мець праблемы. Колоссальные проблемы. Вам ясно? Разбурить голубятню. Я воль. Стойте. Спынитесь. Вы перерезать телефон? Мы сапсуем сувязь вам. Не. Голубы носят листы террористам. Не. Выпустите их. Стойте, вы паскудники! Эрнест! Не! Эрнест! Ды досыць. Гэта падлетак. Хай гэта стане вам навукай! Па месцах! Гэта праўда. Учора я атрымаў галуба ад Робера. Ён уцёк са шталага. Дзякуй Богу! Але, калі тата ўцёк, то ён вернецца да нас, так? Яму не спадабаецца зорка Розалі. Ён нічога не зможа. Я ведаю, такія зоркі несправядлівыя, але гэта вайна. Яна не бывае справядлівай. Пачакайце мяне. Што вырабляеш? Там яго каханка? Ты сляпы? Там жа не красуня якая, а дядька. Толькі ўяві. Тата ў Англіі. Не, тата б нас тут не пакінуў. Ён прыйдзе да нас, і мама вернецца, і ўсё стане добра. Ён па нас вернецца, калі скончыцца вайна, калі вышпурне фрыцаў. Гэй, Калет, ты слухаеш? Што робіш? Нешта. Як будзе файна ў вольнай Францыі? Вось шпількі. Усе згодныя? Так, так. Добра, цяпер... Дзеці, я разумею, што вы хочаце сказаць, але гэта нясе вам вялікую рызыку. Вам нельга чапляць зоркі. Шмат што змянілася. Да горшага. За гэтым ірпанам толькі сачы. А, урэшце ты папаўся, ірпан. Зноў подступы гэтага французіка. Гей, стоять, Жебер! А где твоя габрэйская зорка? Не твои справы, чертов здрадник! Фрыцаў собачка! Кто я? Дачакайся, я на тебе донесу! Попадейся, яшчэ шкодник никчемный! Гэта потым. Трэба скончыць іншае. Ладно, а 32 минус 8 атрымаецца... Самі ўбачыце! Спадар-настаўнік, добрый день, дети! Французская полиция. Ну что, стары, табе акуляру не патрэбныя? І дзе твае зоркі? Запэўніваю вас, на іх усіх былі зоркі. Дзе яны? Хочаце мяне дурнем выставіць, так? Га? Самі спраўляйцеся. Пакіньце дзяцей у спакоі. Ды кажу вам, на іх усіх былі зоркі. Апроч Фернана Жебера. Я бачыў яго. Жебер? А вы бачылі? Не, яго некалькі дзён не было. Але хутка канец года, гэта не страшна. Калі дазволіце спадарству, мне трэба працягнуць урок. Перапрашаю, спадар Ірпан. Добрага дня.
Яшчэ адна нагода адправіцца ў Англію. Цяпер мяне вышукваюць. Пакуль не можна адплыць, трэба чакаць прыліву. Ладно, пачакайма. Галоўнае выбрацца адсюль. Хутчэй бы далучыцца да брытанцаў. Тармазі, да гэтага далёка. З морам трэба асцярожна. Дробная памылка і смерць. Ой, годзе, не так усё дрэнна. Ты нічога не ведаеш. Хто з вас бываў на моры? Я аднойчы плаваў з дзядзькам, але было кепска ўвесь час. Але ты ўжо сказаў, што не паплывеш. Я катаўся на каноэ па марне. А ты? Я? Здаецца, ніколі. Ясна. Каманда пачаткоўцаў. Будзе няпроста. Лепш хадзем, ужо позна. Да заўтра. Можна з табой? Чаму не? Ведаеш, Міет, я хацеў нешта сказаць. Хавайся! Прабач. Ты адважны, калі захочаш. Жан, ты на гадзіннік глядзеў? А што? А што? Ужо ноч і каменданцкая гадзіна. Я хвалявалася. Ты мяне слухаеш? Калі так, то я забараняю табе выходзіць, ясна? Ты пакараны. Я нічога не зрабіў, я быў сябрамі і... Калі так, то я пайду назаўжды. І хай, і ўсім будзе добра. Ды што з ім такое? П'ер, час выканаць абавязак, паехаць на змену. Вы мяне не прымусіце. Я цябе разумею, але падумай пра іншых. За 3 адпраўленых у Германію вызваляюць аднаго вязня. Ты ад'язджаеш, П'ер? Гэта праўда? П'ер! А калі з табой нешта здарыцца? О, я ўжо страціла мужа. Я не хачу страціць і сына. Не хвалюйся, мама. Я буду ў парадку. Я не падпарадкуюся фрыцам. Я буду біцца. Я вярнуся. Абяцаю вам. А каб знайсці вакзал? Where is the train station, please? Гей, Эрнест! Чуў навіну? Жан едзе з намі. І вазьму свой слоўнік. Гэта цудоўна. Дарэчы, пра навіны. П'ер уцёк. Паслаў гэтую змену. Вось як. Нам таксама пара адсюль выбірацца. Але ім давялося чакаць яшчэ тыднямі. І каб усё падрыхтаваць, і каб варункі сталі спрыяльнымі для іх вар'яцкай прыгоды. Так, 4, 2, 1! Ладно, а хто бачыў Фернана? Ужо павінен быць. Я бачыў, ён ішоў развітацца з бабуляй. Паверыць не магу! Яму нельга выходзіць! Фрыцы яго ўсюды шукаюць! Вар'ят! Што? Спадзяюся, яго не схапілі. Давай рухайся. Пора ў грузавік. Тупай, тупай.
Фернан! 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 Что здарылася? Я ведаю, што ты пойдзеш, як П'ер. Не, я толькі... Ты зноў мяне пакінеш. Паслухай, я мушу адпомсціць за Фернана. Сёння немцы яго арыштавалі. Нехта ідзе. Міет? Што вы тут робіце сярод ночы? Нічога? Прыглядзіце, каб з ёй нічога не здарылася. Я вярнуся. Мне страшна, Эрнест. Не бойся, тут ты ў бяспецы. Халера! Там высадзілася рота салдатаў. Яны падымаюцца праз скалы. Дуглас? Вітаю, дзеці. Прыемна зноў бачыцца. Розалі, гэй, пойдзеш з ім. Хутчэй, давай. Дзякуй, мае сябры, вы малайцы. Ну, хадзем? Ну што, пойдзеце з намі? У Англію. Ладно, наперад. Як развіднее па хатах, тут небяспечна. Тады Рабінзоны яшчэ не ведалі, але той ноччу яны перажылі бітву за Д'єб. Высадка хаўруснікаў была маленькай перамогай для мястэчка, але катастрофай для наваколля. Дзе ты бадзяўся? Бачыў, колькі часу. Хоць яны і не адплылі ў Англію, Эрнест, мой брат, і Жан паўдзельнічалі ў выратаванні Розалі. Ейных бацькоў арыштавалі. Але яе група перапёлачніка даставіла ў бяспечнае месца. Што да Фернана, пра яго мы нічога не чулі. Фернан? Гэта ты? Тата! Той ноччу сіла і мужнасць бацькі моцна нас узбадзёрылі. Даражэнькі. Ён столькі перажыў дзеля пары хвілін разам з намі. Нягледзячы на ўзрост, мы таксама хацелі паўдзельнічаць у агульнай перамозе. Мы далучыліся да супраціву. Нашага супраціву. Сапраўдныя дзеці доўгіх вакацый. Гісторыя Мішлін Ланот. Ішоў 42-гі. Немцы абавязалі габрэяў насіць жоўтыя зоркі.
Адным ранкам вучаніцы нашага класа прыйшлі з прышытымі на пінжакі зоркамі. Але замест габрэй было напісана бургундзец, брэтонец, дафінец. Наша класная кіраўніца адрэагавала хутка, без правакацый, здыміце іх. Яна папрасіла іх пазрываць. На тым усё і скончылася. Але гэта быў такі запал. Ніколі не забуду. Шчыра дзякуем Кацярыне Варажун, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Алесе Мірону Савановичам, Маланцы Мацею Ваяйковым, Александру Стэльмачонку, Лявону Спірыдонаву, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!